Паліцыя ЗША палюе на падпалкоўніка беларускай міліцыі. Яшчэ ў 17 годзе падпалкоўнік Іван Бязлюдаў быў старшым оперупаўнаважаным па асабліва важных даручэннях у сталічнай міліцыі. І ён расследаваў кватэрныя крадзяжы. Падпалкоўнік звольніўся пасля асабістай трагедыі. Ад невылечнай хваробы памерла яго дачка. Іван разам з жонкай вырашыў пабудаваць новае жыццё ў Штатах, але там у былога міліцыянера пачаліся крымінальныя прыгоды. У 21 годзе Бязлюдава затрымала паліцыя Каларада. Ён трапіў у адну з найбольшых схем па адмыванні грошай у штаце. Злачынцы збывалі скрадзенае праз інтэрнэт. Агульная сума шкоды склала больш за 5 мільёнаў даляраў. Імаверна, пасля адбывання пакарання Бязлюдаў з некаторымі старымі падзельнікамі зноў узяўся за старое. Днямі паліцыя паведаміла пра аблаву на ламбард. Рэч звязаны з расследаваннем справы аб шматлікіх крадзяжах і рабаваннях у мясцовых крамах. Супрацоўніка ламбарда Сергея Нікалаева ўжо здрымалі за адмыванне грошай і крадзеж. А сярод удзельнікаў схемы, якіх цяпер шукаюць, ёсць і адстаўны падпалкоўнік беларускай міліцыі Бязлюдаў.